презентации нового сборника поэтессы. Искренний разговор о гордости, чести и мужестве. В Гродненской областной научной библиотеке имени Ефима Карского прошла презентация сборника военно-патриотической лирики «Прага тишини» Татьяны Яцук. Книга состоит из 2 разделов. В ней собраны отдельные стихотворения и представлена поэма. Прага цішыні сімвалічнае назва, таму што нам сёння гэтай цішыні якраз і не хапае. Таму што менавіта дзякуючы спакою, дзякуючы працы такой плодотворнай, у нас усё атрымаецца. Мы дасягнем сваёй канчатковай мэты, зробім нашу краіну яшчэ больш прыгожай, яшчэ больш такой годнай і значнай. Главной темой разговора с автором стали события Великой Отечественной войны. Татьяна Яцук не просто вдохновилась подвигом героев-победителей, но и серьезно изучила историю боев в своем регионе. Так получился сборник «Прага тишини» – поэтический мост между прошлым и настоящим. Перш за ўсё я з'яўляюся жыхаркай горада Баранавічы, а ў ваколіцах Баранавіча быў лагер смерці, які называўся Калдычева. Дык вось менавіта я напісала паэму пра гэты лагер, пра лагер Калдычева. Яна атрымалася такая даволі пранікнённая, праўдзівая, якая адпавядае тагачаснай рэчаіснасці, таму што вывучала вялікую колькасць дакументаў, якія звязаны менавіта з тымі падзеямі. І вось атрымалася паэма Калдычева. Татьяна Яцук не только активно занимается литературным творчеством, но и преподает школьникам белорусский язык и литературу. Близость к молодому поколению облегчает поиск нужных слов для разговора о подвиге наших предков во время Великой Отечественной войны. И новый сборник, символически изданный в год 80-летия Победы, помогает ей в этом. Ведаеце, што, канешне, яна цудоўная кніга, патрэбная, таму што можна яе скарыстоўваць і вось у куточках па генацыду, таму што тыя фотаздымкі, якія там змешчаны, і змест гэтай кнігі, яны вельмі сугучныя паміж сабой, яны будуць дапаўняць адзін аднаго. Па-другое, многа вершаў тут, якія можна скарыстоўваць на шматлікіх конкурсах, на уроках беларускай мовы, беларускай літаратуры. Яны і думкі слушныя і актуальныя. І, канешне, вершы самі таксама вельмі годныя, такія і патрэбныя. Поэтическое размышление о памяти, героизме и стойкости духа. Именно таким получился сборник военно-патриотической лирики «Прага тишини» Татьяны Яцук. Познакомиться со стихотворениями поэтессы можно в Гродненской областной научной библиотеке имени Ефима Карского.